Вітаю, мой дарагі сябра. Зрабі глыбокі ўдых. На выдыху адпусці ўсе клопаты і турботы, незавершаныя справы, няскончаныя размовы, планы на заўтра ды ўзгадкі пра ўчора. Адпусці свае думкі на адпачынак. Уладкоўвайся зручна, заплюшчвай свае вочы і слухай мой голас. Зрабі глыбокі-глыбокі ўдых носам. Павольна, спакойна выдыхні. Яшчэ адзін удых, спакойны выдых. Тут і цяпер існуеш толькі ты. Адчуй, як цёплае паветра напаўняе цябе, выціскаючы з цела ўсё напружанне, усе заціснутасці. Быццам бутон пяшчотнай кветкі ты раскрываешся насустрач святлу, якое струменіцца зверху, ахутвае цябе. Глыбокі ўдых. На выдыху спускайся сваёй увагай да стопаў. Як яны пачуваюцца? Ці зручна ім? Ці добра яны звязваюць цябе з зямлёй? Новы ўдых. І на выдыху адпусці ўсё напружанне са стопаў. Дазволь ім цалкам расслабіцца. Ад стопаў падымайся вышэй. Як пачуваюцца твае галёнкі? Адчуй, як з новым удыхам твае ногі напаўняюцца лёгкасцю, спакоем. Цягліцы расслабляюцца. Цёплая хваля падымаецца ад галёнак да сцёгнаў. На выдыху адпусці ўвесь сорам, пачуццё віны, вызвалі свае сцёгны, дазволь ім расслабіцца. Глыбокі ўдых. І цёплае паветра моцнай хваляй падымаецца да паясніцы. Адчуй, як на выдыху твая паясніца расслабляецца. З яе сыходзіць усё напружанне, уся стома. Скіруй сваю ўвагу на жывот. Ці мяккі ён, ці ўтульна яму. Адчуй, як цёплай хваляй паветра напаўняе яго, выціскаючы ўсё напружанне. Адчуй, як твой жывоцік расслабляецца, яму камфортна, спакойна, тульна. Усе хваляванні, страхі, нязручнасці, што сціскалі яго, сыходзяць з кожным выдыхам. Удыхні на поўныя грудзі. Удыхні на поўныя грудзі. Няхай цёплае паветра ахутае тваё тулава, раствараючы ўсё, што замінае табе дыхаць на поўніцу. Адчуй, як хвалі святла і цяпла ахінаюць цябе, напаўняюць радасцю і супакаеннем. Глыбокі ўдых. Павольны, спакойны выдых. Падыміся увагай да сваёй шыі. Што яна зараз адчувае? Ці мяккая яна? Ці пластычная? Зрабі глыбокі ўдых. Адчуй, як цёплае паветра струменіцца па тваёй шыі, як яна расслабляецца, скідвае з сябе стому і напружанне. Твая шыя стае мяккай і пластычнай. Яна цалкам расслабленая. Глыбокі ўдых. Спакойны выдых. Адчуй сваю сківіцу. На выдыху адпускай з яе ўсе невыказаныя словы, непракрычаны боль, непражытыя крыўды. Адпускай усё напружанне са сваёй сківіцы. Адчуй, як яна стае цяжкай і крыху апускаецца ўніз. Расслабленне цёплай хваляй падымаецца ад сківіцы і падбароддзя да шчок, крылаў носа. Расслабляются твои павекі, лоб. Твоё тело цалкам расслабленное. Глыбокі ўдых. І твае думкі запавольваюць сваю хаду. Супакойваецца мітусня ў тваёй галаве. Розум стае ясным і чыстым, бы ціхае лясное возера. Тут і цяпер існуеш толькі ты. І табе зараз утульна, лёгка, радасна. Кожны чалавек пачынаецца з кропкі. Знайдзі сваю кропку адліку. У жанчын гэта ніз жывата, у мужчын сонечнае спляценне. Адчуй у самым сваім цэнтры яркую, зіхоткую, цёплую жарынку. Адчуй, як яна б'ецца разам з тваім сэрцам, і ўвесь сусвет пульсуе ў гэтым рытме разам з табой. Вазьмі сваю жарынку на далоні і падкінь у паветра. Убач, як яна яркай зорачкай загараецца на чорным аксаміце нябёсаў, што прасціраюцца над табою. Адчуй свежы начны ветрык на сваёй скуры. Удыхні водар таямнічых начных кветак. Адчуй пад сваімі босымі нагамі жвір, які аддае табе назапашанае за дзень цяпло. Ідзі па сцяжынцы ўгару. Там, на вяршыні невялікага ўзгорка, свеціцца утульным святлом акенца тваёй хаткі. Падымайся да яе. Адчуй, як на твае босыя ногі з вершалінак травы падаюць буйныя прахалодныя кроплі расы. Свежы ветрык абдзьмувае твой твар. Разам з начной прахалодай выходзіць прахалода і з твайго цела. Усё непражытае, замарожанае пакідае цябе. Заходзь у сваю хатку, там цяпло і утульна. Мяккае святло струменіцца з-пад столі. Ад печы зыходзіць хвалі цяпла. Яны ахутваюць цябе, забіраюць тваю ўнутраную сцюжу. Перад табой стаіць лава. На ёй утульная стракатая коўдра, а на коўдры ляжыць і гучна муркоча пухнатая котка. Падыходзь да яе, разгледзь яе ўважліва. Якая яна, твая котка? Якога колеру у яе поўстачка? Якім агнём ззяюць яе вочы? Якога яна памеру? Можа, гэта маленечкае кацяня, якое змесціцца на тваёй далоньцы? Альбо твая котка такая агромністая, што можа накрыць цябе сваёй лапай? Кладзіся побач. Адчуй, як цёплыя хвалі супакаення, пяшчоты і радасці, што сыходзяць ад коткі, накрываюць цябе, ахінаюць бы лёгкая нябачная коўдра. Табе хораша і утульна. Табе спакойна і бяспечна. Ты можаш адпачыць. Сваім меладычным гуркатаннем котка праганяе ўсе дрэнныя думкі, хваляванні, страхі. Адчуй, як мяккія, цягучыя гукі кранаюць тваё сэрца, і ад яго разыходзяцца па ўсім целе, супакойваючы, ахутваючы цяплом і пяшчотным клопатам. Табе хораша і утульна, бяспечна і спакойна. Пад бокам у сваёй коткі ты адпускаеш увесь кантроль, цалкам расслабляешся, лёгка засынаеш. Твой сон глыбокі і спакойны. Падчас яго ты адпачываеш і аднаўляешся. Кожны твой унутраны орган, кожная сістэма абнаўляюцца, Адпачываюць, напаўняюцца энергіяй і здаравеюць. Калі ты прачнешся, ты будзеш адчуваць сябе здаровым і бадзёрым, напоўненым энергіяй, любоўю, шчасцем і радасцю быцця. Тваё цела і розум выдатна адпачнуць і будуць гатовыя да новага цудоўнага дня. Добрых сноў, мой дарагі сябра.